Я ганаруся сабой, таму што я кожны год па кроплі нечага дабіваюся сам. Ніхто мяне не штурхае, я ўсё раблю сам. Я ганаруся сваімі дзецьмі, ганаруся сваёй жонкай. Яна ў мяне малайчынка, яна цудоўная, яна вялікі спец сваёй працы, я ганаруся ёю за гэта. Я ганаруся сваёй працай, якую выконваю ў гэтым тэатры. За маіх калег, за маіх сяброў мне не сорамна. Я ганаруся тым, што я працую разам з імі на адной сцэне. Я ганаруся вось гэтым. Галоўнае для акцёра, на мой погляд, это любіць сваю профессию. Калі ты яе любіш, калі ты не падманваеш самого сябе, тады ў цябе ўсё атрымаецца. І жаданне працаваць. Калі ногі ідуць самі сюды, гэта галоўнае для акцёра. Я чалавечны, сардэчны, хутчэй так, не сентыментальны. Ну, мабыць, калі гляжу на дачку, тады сентыментальны крыху, таму што яна маленькая, калі яна нешта робіць, так нешта ёсць такое сентыментальнае. Ну, хутчэй я сардэчны чалавек, таму я заўсёды да любога пытання падхожу сэрцам, а ўжо потым мазгамі, эмоцыямі і другімі часткамі цела. Мяне робяць шчаслівым мае дзеці, мая праца, маё хобі, спортзал. Там я адчуваю сябе заўсёды шчаслівым. Я шчаслівы чалавек. Шкадую, што бацькоў маіх няма. Шкадую, што яны не бачаць, чаго я дасягнуў у гэтым жыцці. Вось мне б хацелася, каб яны ўсё гэта бачылі, чаго я дасягнуў. Таму што калі яны пайшлі, я быў яшчэ маленькі, а вось зараз бы яны ганарыліся мной, я думаю.